Маладзеч на сёння можна з поўным правам называць не толькі культурнай, але і гарадошнай сталіцай Міншчыны. На новай пляцоўцы каля лядовага палаца не так даўно праходзілі чэмпіянаты свету і краін СНД, а сёлета першы міжнародны турнір у Беларусі распачынае графік спаборніцтваў гарадошнікаў зноў жа ў нашым горадзе. Старшыня маладзечынскага райвыканкама Павел Губко і ганаровыя госці пажадалі спартсменам удалых стартаў, а ўсе гледачы атрымалі задавальненне ад паказальных выступленняў вядомага спартсмена і нашага земляка ў адной асобе Геннадзя Сушко. Гарадкі маюць цікавую і даўнюю гісторыю, а яшчэ прыхільнікаў у розных краінах. Зацікавіліся імі і ў Грузіі, тым больш, што ўзяць у рукі біту і выбіваць фігуры можна пачынаць у любым узросце. Мы сейчас там начинаем, и в этом году хотим сделать, может быть, грузинскую лигу, там чемпионат, и потом в будущем думаю, что что-то будем планировать на международном уровне. И это очень, я думаю, что хороший визит состоялся, и надеюсь, что у нас тоже получится, что может быть не совсем так, но будем развивать, и спортсмены будут активнее. Я думаю, что для всех это спорт хороший, интересный, и думаю, что Грузия будет популярной. Удзел у міжнародным турніры прымаюць каманды з Расіі, Беларусі, Арменіі і Грузіі. На спаборніцтвах будуць вызначаны пераможцы ў мужчынскім і жаночым адзіночных разрадах, у камандным першынстве, а таксама ў міксце. Сярод удзельнікаў і тытулаваныя спартсмены, і тыя, хто ўпершыню прыехаў на міжнародны турнір. Мы постараемся традицию не нарушать. Ну, а там все будет зависеть еще от немножко удачи надо, конечно, и какую будут оппозицию составлять белорусские спортсмены. Но надеемся на удачное выступление. Конечно, хочется занять призовое место везде, и в классических городках, и в еврогородках, и в финских городках, но тут как пойдет. Сейчас отыгран первый тур. Результат неплохой, но можно и лучше, в принципе, стараться. Конечно, надежда на финские городки, на еврогородки и на миксты, конечно, в которых есть всегда шанс где-то что-то взять, где-то посражаться можно. Адкрыццё спаборніцтва выступленні спартсменаў каментировал вядомы спартыўны журналіст Беларусі Владимир Новицкі. Турнір праходзіць у 3 дысцыплінах: класічныя, фінскія і еўрагарадкі. Гарадошныя баталіі вядуцца на 2 пляцоўках каля лядовага палаца і па вуліцы Чайкоўскага. Уваход для балельшчыкаў свабодны. Завяршыцца турнір 29 красавіка, а тым часам гарадошныя пляцоўкі адкрываюцца і ў іншых рэгіёнах Міншчыны. У нас в Кополе уже построена площадка, ведутся работы проектно-изыскательские, это в Мариногорке. Мы будем проводить такую вот реставрацию площадок в городе Жодино, поэтому на сегодняшний день именно строительство площадок в Минской области идет в таком приоритетном направлении. Молодечно это такая отправная точка, и подтягиваем регионы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, Дмитрий Пятенок, МКТБ.